Прийшов час собрать нашу пральную машину старую. Зараз выдатнае надвор'е, таму мы ўсё гэта дасталі, свае запцацкі, і пачынаем збіраць. Першае, што мы зрабілі, гэта памянялі падшипнікі, задні, пярэдні, паставілі сальнік, туды паклалі шмат смазкі для падшипнікаў, дастаткова шмат. Вось, і потым мы гэта ўсё крышку полубака ставили барабан. Вось, дарэчы, да адметнасць, мы калі ўсё сабралі, паставілі ўжо ў бак, пачалі вот так вот кратаць, і з'явіўся нейкі люфт. Падшипнікі новыя, ўсё выдатнае. А аказалася, што гэта вінаваты вось гэтыя заклёпкі. Адна заклёпка разбоўталася, і яна давала такі люфт. Таму, каб яго пазбавіцца, вось тут былі такія адтуліны. Мы сюды ўкруцілі нержавеючыя балты з гайкамі. Вось яны так выглядаюць. Заціснулі добра, і гэты люфт, ён знік. Каб ён застаўся, то яно паціху празбівала і падшипнікі, бо калі высокія абароты, зразумела, гэта вельмі дрэнна. І здавалася ўсё, да што па маслу, ўсё добра, пачалі мы збіраць і ўсталёўваць гэтую рэч уже ў бак. Але тут з'явілася наступнае. Ёсць такая уплотняльная резинка, вось яна, такая прыгажуня. Вось яна ставіцца на крышку полубака. Вось яна ўсталёўваецца і павінна было трымаць нам ваду, калі мы ставім яе сюды. Але у нас засталася яшчэ одна вось такая гумка. Як мы ее с сыном не крутили, не прикладали, не заливали воды, проверяли, у нас увесь час тек наш бак, увесь час. Что мы не робили? От того, что мы сдымали раз 5, мы эту процедуру робили, у нас порвалась наша гумка уплотняльная, тому пришлось ее шить вязальным дротом. Так, и мы вырашили, что мы уже имели опыт працы с неразъемными барабанами, баками, то мы поставим на место гэную гумку, вот так, насвердлявали по периметру оттулин 18 штук праз 10 сантиметров, и у самим баку насвердлявали оттулин. Покладем герметик и утиснем. От хомута гэтага вялізнага мы адмовімся, не будем мы яго выкарыстоўваць усё, таму што не атрымалася. Тым больш, што калі паглядзець, вось он тут такі ржавы, і он цёк і раней відаць. Таму яго не будзе. А як стаялі гэная гумка малая, мы не запамятавалі, і ўсё. І здаецца і так, і гэтак, але ніякога выніку нам не дало. Будем ставить на вот такі цудаклей герметик. У нас ёсць такі якасны. І на яго поставим, прыклеім крышку. Яна прапрацавала 20 гадоў, працуе і яшчэ 20 на гэных падшипніках і на гэтай змазцы. Пры дапамозе суперадвёрткі мы нанесли герметик. Вот так он все выглядае. На крышку барабана і на сам барабан. Зараз уплотняльную эту гумку. Осторожно, как она изну не порвалась. Ох, треба Олеся кликать. Олесь усталяваў барабан, прокрутил шкив. И зараз папа у маму. Тут есть такие отметные пазы и выемки. Вот треба до них трапить, чтобы все было добро. Так, где-то нечто я уже не бачу. Насвердлявали оттулин диаметром 3,5 мм и поставили винты вот это от розеток. Они нам займали, некоторые мы ставили розетки, вот такие гайки и винты. И по периметру укрутили их тут штук по 25. Вверху праз 10 сантиметров, внизе праз 5 сантиметров, как было больше надежно. Все, наш бак готов для усталёўкі уже у корпус. Хотелось бы отзначить тут принцип крепежу грузов. У іншых пральных машинах там грузы крепились при дапамозе таких шурупов шестигранной головкой. Тут же ж не. Тут вот такая цікавая система. Вот такий болт
з звычайнай галоўкай авальнай, каб не прокручвалася. Ставіцца вось так. І потым такія пластикавыя як бы перахаднікі. І затым на іх ставіцца гэны груз цяжкі. Вось прыкладна так. Ну а потым інсталявалі бак у корпус. Тут перш за ўсё стаіць 4 пружыны, іх ось трэба так усталяваць. І толькі потом, калі ўжо бак болтаецца на пружынах, тады можна ставіць там унізе на торсіоны. Один торсіон, о, дарэчы, один заваліўся, трэба будзе папраўляць. Это мы калі усталёўвалі вось гэны. І торсіоны, мне здаецца, гэна сістэма лепш, чым на амартызатарах, таму што амартызатары не разбіваюцца, бывае, і іх цяжка шукаць. А тут уже 26 гадоў адпрацавала машынка, і ўсё выглядае як быццам бы новае. Вырашылі яшчэ зрабіць дыягностыку помпы вазяной, якая уже ваду брудную выкатвае. І што мы тут знайшлі? Тое, што вот гэта ўсё было забіта вось таким брудам. То есть вода зацікала, яна ось разбіты там нейкі уплотняльнік, што там, і вода яна сюды прасочвалась, і пакрыху ўсё гэта забіла. Але гэта не займала яму працаваць. Зараз гэная помпа толькі пад замену, таму што мы спрабавалі сняць крыльчатку, паглядзець, што там робіцца, магчыма, там што мяняецца. Хутчэй за ўсё тут нічога не мяняецца. Крыльчатку мы так і не здолелі зняць. Зараз будзем шукаць вось такую помпу. Альбо ўжо іншую, толькі каб такія былі патрубкі, там падходзілі. Вось такая справа. Ну, тым не менш, я ж кажу, 26 гадоў. Пакуль я займаўся сваімі справамі, малодшы сын цалкам сабраў нашу пральную машынку. Зараз мы зробім іспыт. Набярэм у яе вады і паглядзім, наколькі будзе цець ці не будзе. Таму што калі будзе цець, то гэта было марна. Вось набралі машыну амаль палову бака, даже болей. І зараз уключаем прывод. Прывод уключайся. Вось так, там, як у акварыуму, бульбуруе. Паглядзім з таго боку, што там робіцца. Як наша там праца. Дарма ці не дарма. Барабан, бак глядзелі. Усё добра. Нідзе не капае, усё суха. Вось такім чынам з дапамогай клея герметыка вінцікаў мы прыціснулі і будзе працаваць яшчэ 20 гадоў. Мы зараз усталявалі з сынам на праграму С, калі будзе ўключацца помпа і будзе ўключацца цэнтрыфуга. І праверым. О! Паліўся ручэй. Крышку ей дапаможам. Ага, не атрымалася. Яна сцірае, я вже збіў. Пакрацей, пакуль яна не адкачае воду, яна не будзе уключаць помпу. О! А толькі потым будзе цэнтрыфужыць. То так, усё файна працуе, усё добра. Тут мы пафарбавалі такім прыгожым колерам дызайнерскім, каб было нам даспадобы. Застанецца паставіць только накрылку зверху і памяняць абавязкова помпу вады, таму што ён рыпіць там. Але гэта не так цяжка, і тым больш, што ён не такі дарагі, ён каштуе прыкладна $10. Мы купім рухавік і памяняем, і будзе працаваць яшчэ доўгія годы.